Космас гэта складана. Якімі б прасунутымі тэхналогіямі мы не карысталіся сёння, але космас гэта складана. Чарговы раз на тыдні гэты пастулат пацвердзіў японскі касмічны стартап Space One. 18-метровая ракета Кайрас павінна была вывесці на арбіту дзяржаўны эксперыментальны спадарожнік. Але ўжо ў першай секунды палёту стала заўважна, што яго траекторыя не будзе ідэальнай. На 6-й секундзе палёта ракету ўзарвалі. Атрымаўся прыгожы феерверк, прыгожы і вельмі дарагі. Палаючыя абломкі засыпалі наваколле і стартавую пляцоўку, таму што ад яе ракета адляцела зусім недалёка. Пакуль невядома дакладна, што стала прычынай аварыйнага заканчэння місіі. Ракету кантралявана падарвалі, яна не сама ўзарвалася. Але дакладна вядома, што старт Кайраса да гэтага дня адкладаўся 5 разоў. Простыя ці іншыя праблемы і перасцярогі. В усялякім разе Space One не стала першай камерцыйнай кампаніяй Японіі, што вывела спадарожнік на арбіту. Увогуле, гэты аэракасмічны стартап ставіць сабе ў першую чаргу камерцыйныя мэты. Заснаваны ў 18 годзе буйнымі японскімі бізнесамі, сярод якіх, напрыклад, Canon Electronics, гэты стартап збіраецца канкурыраваць са SpaceX Ілона Маска. Перад ім пастаўлена мэта да канца гэтага дзесяцігоддзя здзейсніць найменш 20 палётаў. Зразумела ж, гэта слёзы ў параўнанні з амаль сотняй запускаў SpaceX толькі ў мінулым годзе. Але і кампанія Ілона Маска пачынала свой шлях з няўдач і ўзрываў. Прынамсі, гэты шлях SpaceX знову праходзіць са сваёй звышцяжкай ракетай Starship. На тыдні яна выканала свой 3-ці тэставы палёт. Самая магутная і самая вялікая ракета ў гісторыі абляцела палову света, дакранулася арбітальнай траекторыі, паказала сваю здольнасць выводзіць цяжкія грузы на нізкую каляямную арбіту. Але яшчэ адзін даволі важны пункт праграмы пакуль не дасягнуты. Першая ступень ракеты Super Heavy, галоўны разгонны модуль, не змог здзейсніць мяккую пасадку ў моры. Блок выканаў пераварот і пачаў манеўраваць рухавікамі для запавольвання і арыентацыі на пасадку. Але не ўсе патрэбныя рухавікі ўключыліся. Першая ступень узарвалася прыкладна ў 500 метрах над паверхняй Мексіканскага заліва. З пасадкай і паўторным выкарыстаннем ракеты Falcon 9 адмыслоўцы SpaceX спраўляюцца па-майстэрску. Будзе час і гэтую гіганцкую ракету змогуць саджаць. Што тычыцца верхняй ступені ракеты, то яна падаравала найбольш захапляльнае касмічнае відэа за апошнія некалькі гадоў. SpaceX збіраецца дасягнуць поўнага цыклу перавыкарыстання ракеты. Таму дзесьці праз 45 хвілін пасля старту Starship пачала апускацца ніжэй вышыні 100 кіламетраў над узроўнем мора. Пачала ўваходзіць у больш шчыльную атмасферу. І на працягу некалькіх хвілін мы ў прамым эфіры маглі назіраць, як плазма ахінае корпус карабля. Гэта не адкрыццё, мы ведаем, як гэта працуе, і што гэта адбываецца з усімі аб'ектамі, што на высокай хуткасці ўваходзяць у атмасферу. Але адная справа ведаць, зусім іншая пабачыць на ўласныя вочы ў такой высокай якасці. Дзякуючы, дарэчы, спадарожнікаваму інтэрнэту Starlink. Аб'ект на хуткасці 27 000 км у гадзіну праходзіць праз плазменнае поле, і вы можаце назіраць гэта ў жывым эфіры. Проста цуд. Такіх момантаў SpaceX падаравала шмат. Першыя паспяховыя пасадкі Falcon 9 на сушы і ў моры. Першы запуск звышцяжа Super Heavy, а потым і сінхронная пасадка яго разгонных блокаў. Зорны чалавек у чырвоным кабрыялеце ў бязмежнай пустэчы космасу. Чорт, захапляльна быць сведкай гэтых падзей. Шкада толькі, што ўратаваць верхнюю ступень Старшыпа ўсё ж такі не атрымалася, яна згарэла дзесьці над Індыйскім акіянам. Ва ўсялякім разе у SpaceX зараз атрымоўваецца вельмі прывабная з камерцыйнага пункту гледжання ракета. Параўнанне з астатнімі даступнымі варыянтамі ў гэтым класе ўражвае. Starship можа выводзіць на нізкую каляямную арбіту да 150 тонн карыснай нагрузкі. Крыху менш падымае Space Launch System, на якой NASA збіраецца вярнуцца на месяц. Але адзін запуск SLS каштуе за $2 мільярды. А калі SpaceX здолее рэгулярна саджаць першую ступень Старшыпа, то яе камерцыйная прапанова будзе каштаваць дзесьці каля $100 мільёнаў за запуск.
У еўрапейцаў ракета Вега можа вывесці максімум 1,5 тонны нагрузкі. Розніца ўражвае. Кампанія Figure показала відэо, у якім чалавекападобны робот Figure 01 дэманструе здольнасць распазнаваць гаворку, адказваць на пытанні, разважаць і выконваць каманды чалавека, перапрацоўваючы іх у механічныя рухі. Трэба зазначыць, што вельмі натуральныя і плаўныя, як для робата рухі. Інжынеры кампаніі сумясцілі магчымасці робата з зрокава-моўнай мадэллю, якую распрацавала OpenAI. Дзве кампаніі абвесцілі аб супрацоўніцтве ў канцы лютага. У робата інтэгравалі мультымадальныя мадэлі, што апрацоўваюць і аналізуюць гук, выявы і тэксты. І вось прайшла палова сакавіка, і яны гатовыя прадэманстраваць першыя поспехі. На апублікаваным відэа перад робатам на стале стаіць талерка з яблыкам і кубачак. З другога боку стала стаіць інжынер, з якім робат размаўляе. Робат апісвае асяроддзе, у якім знаходзіцца і што бачыць перад сабой. Апісвае позу чалавека. Калі той пытае, ці ёсць што на стале, чтоб ён мог з'есці, робат бярэ яблык, перакладвае яго з рукі ў руку і адпускае ў далонь інжынера. Потым ён збірае смецце са стала і перакладае кубак і талерку ў кошык для посуду. Заснавальнік кампаніі Брэд Эдкак сцвярджае, што інфармацыя з бартавых камер робата паступае на ўваход вялікай зрокава-моўнай мадэлі ад OpenAI, якая адказвае за высокаўзроўневыя магчымасці робата, а непасрэдна за яго рухі адказныя уласныя нейрасеткі Figure. Амаль чалавечая хуткасць і спрытнасць, з якой робат узаемадзейнічае з прадметамі, напраўду ўражвае. Сцвярджаецца, што падчас гэтай дэманстрацыі робат дзейнічаў цалкам аўтаномна, а відэа не было паскорана. Але гэта не значыць, што дэманстрацыя не была загадзя падрыхтаванай. Мне сапраўды цікава, колькі з гэтай дэманстрацыі было загадзя завучана і да міліметра разлічана. Ці могуць яны паўтарыць тое ж самае, але, напрыклад, з бананам. Што рабілася б, калі б стол быў больш застаўлены прадметамі? Што рабіць, калі ў кадры два чалавекі? Ці нават той жа чалавек, але ў іншай позе. Ягоная выглядае даволі дзіўнай і дыскамфортнай. Ён увесь час трымае руку на адным месцы. Ці не разваліцца ўся прэзентацыя, калі ён яе зменіць? Зразумела, што такога кшталту дэманстрацыі не запісваюцца з першага разу. Рухі робата, то як ён перакладае яблык з рукі ў руку, гэта сапраўды ўражвае, цяжка ў такое паверыць. Чакаеш нейкую падманку. Наколькі, на вашую думку, гэта ўсё было загадзя падрыхтавана? Дзяліцеся сваім меркаваннем у каментарах. Яшчэ ў 2018 годзе кампанія Strata Launch Systems мяне ўзрушыла. Менавіта на пачатку таго года я пабачыў, як яны пракатваюць па ўзлётна-пасадачнай паласе найвялікшы самалёт у свеце, мадэль 351 Strata Launch, па мянушцы Рок. У гонар міфічнай птушкі, якая з'яўляецца дастаткова вялікай, каб несці слана. Самалёт уражвае сваімі гіганцкімі памерамі і незвычайнай канструкцыяй. Пад размашыстымі крыламі даўжынёй 117 метраў знаходзіцца два фюзеляжы, кожны даўжынёй 73 метры, кожны са сваімі шасі і апярэннем. Кожны са сваім какпітам, але толькі адзін прызначаны для пілотаў. Пілот, другі пілот і борт-інжынер размяшчаюцца ў кабіне правага фюзеляжа, у левай жа знаходзяцца сістэмы палётнай інфармацыі, а таксама месца для захоўвання дапаможнага абсталявання. І ўся гэтая незвычайная канструкцыя прызначана для таго, каб паміж фюзеляжамі можна было падвесіць карысную нагрузку. 9 сакавіка гэтага года такой нагрузкай стаў гіпергукавы даследчы лятальны апарат Talon A. Птушка падняла яго ў неба з авіяцыйнага і касмічнага порта ў пустыні Махава і накіравалася ў бок Ціхага акіяна. Дзесьці мінуўшы цэнтральнае ўзбярэжжа Каліфорніі, Talon A выпусцілі ў свабодны палёт. Аўтаматыка малечы ўключыла рухавікі, і такім чынам даследчык упершыню здзейсніў свой самастойны палёт, які, праўда, запланавана скончыўся яго знішчэннем. Гэтыя даследчыя апараты пакуль не распрацаваны для шматразовага выкарыстання. І хоць адказныя за выпрабаванне асобы пакуль не дзеляцца журналістамі параметрамі выпрабавальнага палёту, ні хуткасцю, ні вышынёй, але палётам яны засталіся цалкам задаволеныя. Сказалі толькі, што Talon дасягнуў звышгукавой хуткасці, наблізіўся да 5 махаў, але не перакрочыў праз гэтую кропку, з якой і пачынаюцца хуткасці, што называюць гіпергукавымі. Але асноўныя задачы выпрабаванняў дасягнутыя. Гэта адлучэнне Талана ад птушкі, запальванне рухавіка,
працяглы разгон і набор вышыні на звышгукавых хуткасцях з захаваннем кантролю, а потым запавольванне і плясканне аб акіян. Ужо ў другой палове года абяцаюць выпрабаваць шматразовы талан, які не будуць тапіць у акіяне. Напэўна, бо гіпергукавыя хуткасці гэта амаль так жа складана, як і космос. Пэўна, нават складаней, бо калі ракетныя запускі і палёты да МКС даўно сталі штодзённай рэальнасцю, то рэйсавых гіпергукавых самалётаў мы пакуль не назіраем. Справа ў тым, што аэрадынаміка гіпергука і звышгука адрозніваюцца так жа, як звышгук і дагукавыя хуткасці. Гэта нясе цэлы комплекс праблемаў, якія трэба вырашаць. Пры гіпергукавой хуткасці адкрываецца скрыня Пандоры. Малекулы газаў, што абцякаюць корпус такога самалёта, вядуць сябе іначай. Пад уздзеяннем тэмператур, павялічанай цеплаёмістасці, рэзананса адбываецца дысацыяцыя газаў. Адзіночныя атамы вызваляюцца ад малекул і звязваюцца з іншымі атамамі, ствараюць новыя рэчывы, адбываюцца бясконцыя хімічныя рэакцыі. Пры павышэнні хуткасці газы іанізуюцца, узнікае плазма. А тут яшчэ і ударная хваля конуса Маха сціскае паверхню лятальнага апарата. Карацей, па корпусу такога гіпергукавога самалёта разліваецца кісель са шматлікіх фізічных і хімічных з'яваў высокай тэмпературы, якія патрабуюць не толькі нестандартнай аэрадынамічнай канструкцыі, але яшчэ і лёгкіх цеплатрывальных матэрыялаў. І гэта мы яшчэ не закранулі складанасці пры стварэнні рухавіка, прыдатнага для працы ў такіх умовах. Карацей, за поспехамі гіпергукавых апаратаў фірмы Stratolaunch працягнем сачыць, хоць і веры ў выкарыстанне такога кшталту самалётаў для камерцыйных перавозак пакуль што зусім няшмат. Большасць фірмаў, якія абвясцілі аб бізнес-планах запуску ракет на месяц, пасадкі на месяц або выканання іншай дзейнасці, рабілі гэта з намерам прадаваць паслугі NASA або іншым бакам, якія выконваюць дзяржаўныя кантракты. Іншымі словамі, не было ніякага дадатковага стварэння прыбытку. Па выніку яны заўсёды зарабляюць на NASA. Але амерыканскі стартап Interloon хоча змяніць гэтую устойлівую формулу і зарабляць не на дзяржаўных кантрактах, а на каштоўных рэсурсах месяца. Гаворка пра Гелій-3, рэдкі і абмежаваны на зямлі рэсурс. З'явілася камерцыйная кампанія, што хоча адправіць на месяц шахцёраў. Гелій-3 з'яўляецца адзіным рэсурсам, які мае дастаткова высокую цану, каб акупіць палёт на месяц і транспарціроўку рэсурса на зямлю. Ёсць кліенты, якія жадаюць набыць яго ўжо сёння. Так гаворыць Роб Мейерсон. Гэта былы прэзідэнт аэракасмічнай кампаніі Blue Origin і адзін з заснавальнікаў Interloon. Першасны Гелій-3 практычна не сустракаецца ў прыродзе на зямлі. Ён існуе толькі ў вельмі абмежаваных колькасцях як вынік выпрабаванняў ядзернай зброі. Таксама ад працы ядзерных рэактараў і радыеактыўнага распаду. Гэтак жа крыніцай Гелія-3 з'яўляецца ядзерны сінтэз на сонцы. Ад сонца гэты стабільны ізатоп гелія распаўсюджваецца сонечным ветрам. Магнітасфера зямлі гэты поток часціц адхіляе ад планеты, а паколькі вакол месяца няма магнітасферы, лічыцца, што ў кішэнях месяцовага рэгаліту знаходзіцца вялікая колькасць газу Гелій-3. Літр якога на зямлі будзе каштаваць некалькі тысяч $. Прытым выкарыстоўваецца ён, зусім не шырока. Па сутнасці толькі ў лічыльніках нейтронаў ды навуковых лабараторыях. Але карысным ён будзе для астуджэння квантавых кампутараў ці ў магнітна-рэзананснай тамаграфіі. Яшчэ адна перспектыўная, але пакуль гіпатэтычная сфера прымянення – тэрмаядзерны сінтэз, дзе Гелій-3 можа выступаць у якасці паліва. А можа і не выступаць, бо ў навуковым асяроддзі сумняюцца ў жыццяздольнасці такога падыходу. Як бы то ні было, але Interloon існуе з 22 года і на тыдні яго стваральнікі абвесцілі аб прыцягненні інвестыцый на суму $15 мільёнаў. Яны лічаць, што ў бліжэйшай будучыні попыт на Гелій-3 з месяцовага рэгаліту значна ўзрасце. Адсутнасць шырокага яго прымянення ў камерцыйных мэтах абумоўліваецца якраз такі яго абмежаванай даступнасцю. То бок стабільная вытворчасць газу прастымулюе попыт на рынку. Але гэта толькі калі атрымаецца гэты Гелій-3 здабыць і даставіць на зямлю. Пакуль што гэта выглядае досыць амбіцыйна, калі не сказаць фантастычна. Трэба перапрацаваць ад дзясяткаў да сотняў тонн месяцовага рэгаліту, каб вырабіць 1 грам Гелія-3.
У 26 годзе Інтерлун збіраецца далучыцца да адной з прыватных місій на месяц са сваім апаратам, што паспрабуе узяць пробу рэгаліта, замерыць колькасць каштоўнага газу ў ім і здабыць яго частку. У 28 годзе кампанія хоча паставіць пілотны завод, а да 30-го года запусціць яго стабільную працу і адпраўку на зямлю карыснага газу. Праект беспілотных аўтамабіляў ад Apple, таксама вядомы як Project Titan, пра які даўно хадзілі чуткі, быў спынены. Зразумела ж, кампанія афіцыйна не абвяшчала пра яго скасаванне. Фактычна, Apple ніколі нават і не згадвала афіцыйна пра гэты праект. Ён быў сакрэтным, але ж над ім працавалі на працягу амаль што дзясятка гадоў. Apple наймала знаных людзей з аўтамабільнай індустрыі, тэсціравала беспілотныя аўтамабілі. Утрымаць гэта ў сакрэце было цяжка, як і тое, што на праекце паставілі крыж. Пра гэта паведаміў аўтарытэтны аналітык і інсайдер Марк Гарман. Азіраючыся назад, камп'ютары, тэлефоны, аўдыаплееры, смарт-гадзіннікі, блютуз-навушнікі, усё, што Apple кранала, ператваралася ў золата. Калі зноўку трэба запаліць свет і нанова штосьці прыдумаць, чаму б тады не зрабіць аўтамабіль. Але нават конь на 4 нагах і той спатыкаецца. На пачатку 15-го года афіляваны з Apple беспілотнік заўважылі ўпершыню. Крыху раней распрацоўку уласнага аўтамабіля Apple узначаліў былы інжынер Ford. Ён пратрымаецца прыкладна 2 гады і сыдзе ў момант, калі Apple зразумее, што зрабіць самастойна цэлы аўтамабіль даволі складана. Дамовіцца на калабарацыю з BMW не атрымалася. Не здарылася і куплі брытанскага вытворцы суперкараў кампаніі McLaren. Пад канец 16-го года Apple замарозіла свае планы стварыць аўто. Калі не можаш зрабіць машыну, можа атрымацца ёю пакіраваць. На працягу 17-го года на дарогах Каліфорніі не раз заўважалі лексусы Apple з гірляндамі сэнсараў і лідараў. У нейкі момант на кампанію было зарэгістравана больш тэставых беспілотнікаў, чым на Uber. А штат, што працаваў над праектам Titan, прама ці ўскосна разросся да 5000 чалавек. Але кіраўніцтва праекта зноў змянілася. Галоўны дызайнер Apple Джоні Айв сышоў з кампаніі, а беспілотнікі ездзілі ўсё больш рэдка. Apple зноў пераключыла фокус інтарэсаў на стварэнне ўласнага аўтамабіля. Аналітыкі і пляткары сваталі Apple японскіх і карэйскіх аўтавытворцаў у партнёры, але ніводная з гэтых чутак не пацвердзілася. Чарговыя 4-я ці 5-я змены ў кіраўніцтве праектам, унутраныя тэрміны, падрыхтоўкі прататыпаў і першага аўто ўвесь час пасоўваюць. Дасоўваліся да таго, што нават унутры кампаніі ўсе стаміліся кпіць з праекта Titan. Па выніку яго расфармавалі. Большасць супрацоўнікаў перавялі ў дэпартаменты, што працуюць над генератыўным штучным інтэлектам. Астатніх, хутчэй за ўсё, звольняць. Што наўрад ці пагражае аўтарам відзіка, бо нашыя працадаўцы гэта вы. Выказваю падзяку за падтрымку на Патрэоне, у тым ліку магнатам Плістачцы, Мова.хау, Дмітрую Судніку, Хіміку 94. Асабістая падзяка мецэнату Георгію Пугачову. Глядзіце відзік, падтрымлівайце беларускае, пабачымся зусім хутка.